Супрацоўнікі дэпартамента фінансавых расследаванняў раскрылі схему крадзяжу фінансавых сродкаў дзяржаўнага прадпрыемства, якое займаецца вырошчваннем і прапрацоўкай сельгаспрадукцыі птушкафабрыкі. Арганізавалі злачынную групу кіраўнік структурнага падраздзялення прадпрыемства аграпрамысловага комплексу і прадстаўнікі суб'ектаў гаспадарання Бярозаўскага района. Яны афармлялі фіктыўныя таварна-транспартныя накладныя на пастаўку птушкафабрыцы драўлянай трэскі. Аднак здзелка адбывалася толькі на паперы. Потым дакументы паступалі ў бухгалтэрыю для аплаты пастаўшчыкам. Фактически поставка ЧП и опилок не осуществлялась. Перечисленные на счета частных субъектов хозяйствования денежные средства распределялись между участниками преступной схемы и использовались ими в личных интересах, в том числе на приобретение автотранспортных средств и строительных материалов. Всего подобным образом была оформлена поставка ЧП и опилок в количестве превышающем 3000 кубических метров на сумму свыше 110 тысяч белорусских рублей. Узбуджена справа по артыкуле 210 частцы 4 Крымінальнага кодексу Беларусі. Паводле яе санкцый магчымае пакаранне за падобнае злачынства да 12 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці.